Гэта гісторыя пра трагедыю і камедыю беларускай музыкі, пра смерць, наркотыкі, надзеі і расчараванні, пра беларускую амбівалентнасць і шалёныя 90-е, пра музычную тусоўку, яе герояў і пра тое, як яны імкліва знікаюць. Гэты выпуск пра памяць і пра ўспаміны. Я б вельмі хацеў, каб вы таксама сталі часткай гэтага выпуску і працягвалі яго ў каментарах. Сёння я прынёс вам гісторыю пра культавы беларускі гурт і яго пакручасты шлях. Самы канец 80-х роў так гучна, што барабанныя перапонкі вытрымлівалі не ва ўсіх. Насуперак гламурнаму глэм-металу, ласінам і хімічнай завіўцы прыйшоў брутальны і агрэсіўны дэз-метал. Ніякага грыму, звычайныя джинсы ці шоткі і кашулі ў клетку і магутныя рыфы. У тыя часы каралямі артадаксальнага бескампраміснага металу лічыліся Slayer. Але саунд дэзераў быў яшчэ цяжэйшы на тэксты, но там была проста жесть. Самае цікавае, што першыя гурты з'явіліся не недзе на поўначы, у краінах, дзе пануе цемра, а на самым Соніку, у Флорыдзе. Менавіта тут сфарміраваўся класічны саунд і наймагутнейшыя гурты – Death, Morbid Angel, Obituary. Менавіта з іх і пачалася гісторыя жанру. Адбывалася гэта ў самым канцы 80-х. Вось глядзіце. Першы альбом класікаў брутальнага дэз-металу Morbid Angel пад назвай Altars of Madness з'явіўся ў траўні 1989 года. Прыкладна тады ж з'явіўся і дэбютнік гурта Obituary пад паэтычнай назвай Slowly We Rot. Ну вось, менавіта так і пачаў распаўсюджвацца па свеце дэз-метал з вельмі нізкім гітарным строем, хаатычнымі рыфамі, вакалам-гроулінгам, які больш нагадваў роў мядзведзя, якому наступілі на лапу жалезным ботам, і атанальнымі сола, быццам пальцы бегаюць па распаленым грыфе. На фоне салодзенькіх і папсовых глэм-гуртоў гэта была сапраўдная рэвалюцыя маскуліннасці, і стыль стаў вельмі папулярным. У пэўны час ён нават даляцеў да поп-культурных вяршыняў. Excuse me, it's Greg here. Thank you. Але гэта ўжо зусім іншая гісторыя. Давайце вернемся з сонечнай Флорыды 1989 года ў Беларусь таго часу. Там ужо ва ўсю моц кіпела субкультурнае жыццё. Яшчэ ў сярэдзіне 80-х у Мінску на платах пачалі з'яўляцца загадкавыя надпісы, якія абвяшчалі нараджэнне новага субкультурнага пласта. У горадзе сфармавалася некалькі тусовак: Metal Boys, Metal Wolves, Metal Gods, Killer Club, Lucifer Friends. Да канца 80-х метал набраў такія абароты, што прадстаўнік гэтага доблеснага саслоўя пачуваўся ў Мінску каралём. Усё пачалося ў першыя гады перабудовы. Метал слухалі і да, і пасля, але менавіта ў той час выразна аформілася субкультура. Валасатыя рабяты ў джинсах-варонках, магутных вайсковых ботах і, калі добра пашанцуе, скураных куртках. У Мінск пачалі трапляць запісы трэш і дэз-метал гуртоў. Канешне ж, пачала фармавацца і лакальная сцэна. Вось так мы і пераходзім да галоўных герояў гэтага выпуску. Гурта, які цудоўна апісвае ўсё, што адбывалася з беларускім металам. Тое, што вы, шаноўныя, зараз убачыце, напэўна, здзівіць, напалохае, збянтэжыць, прынамсі, усхвалюе. Але не спешайцеся тупаць нагамі і тэлефанаваць са скаргамі. Новыя твары дэз-метал-рок каманда пад жудаснай назвай Эксгуматар. Поспех і прызнанне, сваркі і канфлікты, смерць і адраджэнне, эміграцыя і папса. Калі б і можна было распавесці гісторыю беларускага металу, то гэты гурт стаў бы ідэальнай ілюстрацыяй. Заварыце сабе гарбаткі, сядайце паўтульней, падтрымайце Міністэрства сепультуры на Баймі і кофе. Зараз будзе вельмі цікава. Ну дык вось, у 1989 годзе, акурат у той час, калі ў сонечнай Флорыдзе запісваюцца культавыя дэз-метал альбомы, у Мінску нараджаецца гурт Эксгуматар. Вельмі крутая і яскравая назва для такога калектыву. Яго ствараюць маладыя музыканты Ігор Сельніченка і Антон Архіпаў. У кожнага з іх былі складаныя стасункі з музыкай на афіцыйным узроўні. Сельніченка кінуў музычную вучэльню пасля курсаў.
Архіпова адтуль выгналі праз сістэматычныя прагулы. Але хлопцы з музыкай не завязалі, а стварылі свой уласны гурт. Хутка да іх далучыліся гітарыст Улад Лясішын і вакаліст Слава Корсакаў. І ў такім складзе музыканты запісалі першае дэма «Welcome and Die» – мікс з трэша і дэз-метала, які гучаў на тыя часы вельмі пераканаўча. Склад гурта памяняўся амаль адразу пасля гэтага запісу. На месца гітарыста прыйшоў Александр Бурэй, а вакалістам стаў 17-гадовы хлопчык Вадзім Акімаў. Вось як пра яго распавядаў Сельніченка. У 91-м ён яшчэ ў школе вучыўся. Усе ў гурце былі супраць ягонай кандыдатуры, акрамя мяне. Мы яго праслухалі, і, магчыма, я заўважыў нешта такое, чаго іншыя не заўважылі. Упершыню ён нас здзівіў, калі мы пісалі «Resurrected». Ён зрабіў свае раскладкі, і тады мы канчаткова зразумелі, што рашэнне было дакладным. Гэта ўжо быў класічны склад эксгуматара. У выніку музыканты запісалі дэма, якое выклікала сапраўдны фурор у тусоўцы і паляцела нават за акіян. «Uprising of Suspicion» – запіс гурта «Эксгуматар», які выйшаў у 1991 годзе. Каб вы разумелі маштабы, касета з «Uprising of Suspicion» трапіла на каліфарнійскі лейбл Wild Rex Records, які распаўсюджваў запіс у ЗША. Што за ён? Незалежны лейбл з Монтебелла, недалёка ад Лос-Анджелеса. У ростары былі Dying Fetus, Emperor, Internal Bleeding, Vital Remains. Ну, карацей, шмат гуртоў з сусветным імем. Ну і беларускія хлопцы эксгуматар сярод іх. Менавіта на «Uprising of Suspicion» з'яўляецца ці не галоўны хіт гурта «Look from Inside of the Grave». У ім зміксаваная амаль уся класіка дэз-металу, і гучыць яно сапраўды на вельмі крутым узроўні. Зацаніце самі. У Беларусі таго часу адбывалася сапраўдная культурная рэвалюцыя. Замест задушлівага саўка прыйшла свабода, у тым ліку творчая. Наперадзе былі шалёныя часы, дэфіцытныя запісы замежных гуртоў, вопратка, пра якую раней можна было толькі марыць, напалова падпольныя канцэрты ў кінатэатрах і іншых непрызначаных для гэтага месцах. Што там адбывалася, складана перадаць словамі. Але я паспрабую. Посмотреть, как после концертов минимум 3 троллейбуса уходят на свалку. Да. То уже эксгумация даже здесь не поможет. Гэта гітарыст эксгуматара Александр Бурэй. Пра што ідзе гаворка ў гэтым інтэрв'ю? Пра выпадак у факу на Ангарскай. Там адбываўся канцэрт эксгуматар і яшчэ аднаго цудоўнага беларускага гурта Pathologies Department. Усё было так магутна, што пасля імпрэзы ўзбуджаныя металісты знішчылі ў прамым сэнсе некалькі тралейбусаў. Вось як пра гэта распавядаў мне відавочца тых падзей і культавы беларускі музыкант Улад Бубен. Натоўп быў настолькі натхнёны музыкай, што адбылося нейкае масавае псіхічнае заражэнне. Это было такое яднанне людзей, такое вар'яцтва. Я лічу, што гэта быў адзін з найлепшых лакальных беларускіх метал-канцэртаў. А вось і ўрывак з таго самага канцэрта 1992 год. Зацаніце, што адбываецца. Натуральна, такая шалёная папулярнасць беларускага метал-гурта не засталася без увагі. Хлопцаў запрасілі на БТ, і яны выканалі там свой галоўны хіт «Look from Inside of the Grave».
Вядучая шмат распавядала пра экстрэмальнае гучанне, падчас песні бягучым радком пусцілі тэкст песні, а пасля яшчэ было вясёлае інтэрв'ю з удзельнікамі гурта. Какие учителя у вас есть? Я сам себе учитель. Я беру школы, видео смотрю, слушаю, что-то снимаю. Ну, самообразованием занимаюсь, потому что с музыкой дело у нас туго. У меня, слава богу, родители музыканты, слава богу. Кто? Толіка Архіпова сын. Ну вось уявіце сабе зараз нешта такое з Extermination Dismemberment на беларускім тэлебачанні. Не? Я таксама не магу. А тады былі зусім іншыя часы, і метал-сцэна квітнела, як толькі магла. Эксгуматар запісаў класічным складам яшчэ адно дэма Resurrected, тэхнічнае, брутальнае, з магутным вакалам. У ім было ажно 10 кампазіцый. З клавішамі дапамагаў бубнач Архіпаў, які атрымаў у школе добрую музычную адукацыю. Ну і падавалася, што поспех гурта справа часу, бо былі звышпаспяховыя канцэрты ў Беларусі, дыстрыбуцыя ў ЗША і круты матэрыял. Але ў гурце зноў пачаліся праблемы са складам. Спачатку сышоў заснавальнік эксгуматара Сельніченка, якога замянілі Паўлам Болохавым і запісалі такім складам дэма Sacrificial Bleeding. А пасля гурт увогуле вырашыў эміграваць у Бельгію, нібыта каб выйсці на новы ўзровень і заваёваць еўрапейскую сцэну. Але ў выніку нешта пайшло не так. І замест сусветных гастроляў, магутных кантрактаў і шматтысячных продажаў эксгуматар пачаў пачкавацца. Як гэта? Зараз будзе цікавая гісторыя пра бязлітасны беларускі шоу-біз, дачакайцеся абавязкова. Але спачатку будзе не камедыя, а трагедыя. У Бельгію эмігравалі два ўдзельнікі эксгуматара – Бурэй і Болохаў. Архіпаў з'язджаць адмовіўся і застаўся ў Беларусі. Спрабаваў прабіцца ў Еўропу і Вадзім Акімаў, вакаліст эксгуматара, якому тады вось толькі споўніўся 21 год. Не атрымалася. Чаму? Выглядае на тое, што ў хлопца былі нейкія праблемы з дакументамі і выехаць ён не змог. На жаль, гэта прывяло да сумных наступстваў. У тым жа 1995 годзе хлопец памёр ад перадазіроўкі. Навіна стала шокам для ўсіх удзельнікаў гурта музычнай тусоўкі. Привет. Это наш вокалист пришел. Я учился только в школе, а вот сразу после школы, увлекся музыкой, и поэтому, хотел поступить в Институт иностранных языков, но на первом экзамене получил 2 по русскому языку, поэтому меня не взяли. Звычайна, пасля такіх трагедый гурты перастаюць існаваць. Але не ў выпадку з эксгуматарам, бо гурт не толькі не знік з радараў, але яшчэ і размножыўся. Як гэта? А вось так. У Бельгіі ролю вакаліста ўзяў Александр Бурэй, які пад шыльдай эксгуматар разам з Болохавым запісаў дэма Condensation from Dark Side. У гэты ж час Сельніченка і Архіпаў, якія засталіся ў Беларусі, вырашылі сабраць свой гурт, таксама эксгуматар. Навошта? Вось як гэта тлумачыў Сельніченка. Я не ведаю, ці меў права Саша называць так свой гурт, бо назву і ідэю прыдумаў я яшчэ ў 1989 годзе. Асновай каманды былі я і Антон, а Саша прыйшоў, калі ўжо была запісана першая праграма. Акрамя таго, могуць узнікнуць непаразуменні, бо ў нас зараз вядуцца перамовы аб выпуску праграмы на захадзе пад назвай «Эксгуматар». А ў гэты час і бельгійскі эксгуматар будзе граць пад такім жа лейблом. Да бельгійскага эксгуматара мы яшчэ вернемся, бо там гісторыя цікавая, але спачатку раскажу вам пра беларускі. Сельніченка і Архіпаў сабралі новы склад і пачалі зноў сур'ёзна займацца музыкай. У эксгуматары з'явіўся іншы вакаліст – Валерый Каліна, і з ім пачалася магутная движуха. Напружаная адсутнасць бубначоў у Мінску не пашкодзіла эксгуматару. Яны ўсё роўна запісваюць сваё новае дэмо, што ў прынцыпе ўжо зрабіў Годставр. Паехаў гурт у Польшу і запісаў там свой альбом, да яшчэ замахі на Маскву зрабіў, каб на студыі «Саюз» свой кампакт выпусціць. Ды добры ж гурт, па словах Андрэя Мэна, ён скора ўсю музычную Расію на калені паставіць, а па словах самого гурта і ўвесь свет.
Вось вам прыклад. Культавы фестываль «Экстрэмум», які адбыўся ў парке чалюскінцаў у 1997 годзе. Арганізаваў яго культавы персанаж у беларускай метал-тусоўцы Андрэй Мэн. Паглядзіце, якая прыгажосць. Мелькнула такая мысля, почему бы не организовать такой летний веселый детский праздник на открытом воздухе. Как-то эта постепенная идея начала приобретать какие-то очертания, ну и в конце концов воплотилась так воплоти. Успамінаў пра фестываль было шмат. Вось вам прыклад. Грошай няма, на канцэрт хочацца, а хапае толькі на піва. Памятаю, пролезлі на халяву праз дзірку ў сетцы. Шчасця было поўныя штаны. Ці вось яшчэ. А ўсе памятаюць, што адбывалася на суседняй дэнс-пляцоўцы, калі туды натоўп нашых і рвануў пад воклічы з гапаце. А калі амап на нашу пляцоўку зрыліў, пачаў усіх лашчыць, то я зваліў у грымёрку і ацеджваўся там, пакуль усё не сціхла. Успомніў, вакалер Трона, быццам Юра Курносаў, выйшаў перад канцэртам у пейнт-корпсе па Менску прайсціся. Ха-ха, так амапаўцы на яго бяду сустрэліся. Доўга ён спрабаваў ім растлумачыць, што ён музыка, а не дэбіл, які збег з псіхушкі. Добра, што ўвогуле адпусцілі. Толькі нос яму падправілі. Карацей, вясёлыя былі часы. Што праўда, ў другі раз фестываль ужо не адбыўся. Яго адмянілі па рашэнні камітэта па справах рэлігій. Нічога незвычайнага. Тыповая Беларусь. Затое ў 1998 годзе адбылася іншая падзея, якую ніхто не чакаў, якая проста перакуліла з ног да галавы ўяўленне беларусаў пра тое, як можна рабіць канцэрты. Я ўжо распавядаў вам пра гэты канцэрт у адным з папярэдніх выпускаў, але пра такое не грэх і паўтарыць. У 1998 годзе ў мінскі цырк прыехалі легенды сусветнага дэз-металу Cannibal Corpse. Канцэрт спрабавалі адмяніць, пляцоўку мянялі, але ў выніку ўсё адбылося. Нават ПБТ паказалі. Звычайна на вокладцы альбомаў гурта змяшчаюць значок «Савет бацькам. Адкрытая лірыка». Але на вокладцы апошняга альбома мы яе не заўважылі. Прычым тут эксгуматар, гурт выступаў на тым канцэрце. Было адбыцца ў спарткомплексе «Дынама», але нечакана перанеслася на арэну дзяржаўнага цырка. Як гэта атрымалася, гісторыя даволі непрыгожая і доўгая. Пакінем яе ў баку, бо і музыкантам і аматарам яна ўжо абрыдла з-за нязменнага сцэнарыя. Корань гэтых пакутаў – звыклае непаразуменне і паляванне на неіснуючых ведьмаў. На мой взгляд, это все только шоу. И в этом могут сейчас все убедиться. Все, что проходит на сцене, это не какая-то месса. Это обычное выступление. И если группы играют немножко тяжелее, то их почему-то не понимают. Вот. Я мог бы привести примеры. В наших театрах идут пьесы, названия которых не менее брутальны, чем названия некоторых коллективов. Однако никто не заостряет на это внимание, и они нормально проходят. Што праўда, не абышлося без праблем. Уся справа ў тым, што за 2 тыдні да мерапрыемства Сельніченка звольніў з эксгуматара Каліну. Як так адбылося? У кожнага была свая версія, і за гэтым уважліва сачыла профільная прэса, журнал «Легіён». Вось вам спачатку ўрывачак інтэрв'ю з Калінай. Гэта звязана з тым, які погляд на падзеі, якія разгортваюцца, мае сам Ігор Сельніченка. І я не лічу, як гэта было калісьці выказана, што я задраў нос, зазнаўся і гэтак далей. Проста я не люблю, калі за мяне нешта вырашаюць. Прынамсі па тых справах, якія датычацца непасрэдна мяне. Пасля з Легіёнам размаўляў ужо Сельніченка. У прынцыпе, гэта не было рашэнне Валеры. Калі ўжо падысці больш дасканала да гэтага пытання, то першапачаткова гэта сыходзіла ад мяне. Але Валеру я не папярэджваў, таму што, як я ўжо сказаў раней, я думаў, як паступіць з гэтым пытаннем, як яго вырашыць. Але Валера вырашыў яго сам. Карацей, класічная гісторыя. Я звальняюся, не, гэта я цябе звальняю. Самае цікавае, што адбывалася ўсё напярэдадні канцэрта Cannibal Corpse. Вельмі важнага для гурта. Да таго ж у калектыве тады яшчэ і бубнача не было, бо Архіпаў таксама вырашыў сысці з гурта. Усё ж такі вырашыўся на пераезд у Бельгію. У выніку эксгуматар выступаў пад драм-машыну і з іншым вакалістам, якога знайшлі перад самым выступам. Надо делать так, чтобы музыкант не работал больше на заводе, он занимался только своей музыкальной деятельностью, поэтому вот я как бы и стараюсь, то есть организовывать всякие сейшны, налаживать это дело у нас, оно как-то гнилое пока что. Што адбывалася далей, можна цудоўна апісаць гэта словамі Улада Бубна.
Сярэдзіна 90-х залаты час для беларускай метал-сцэны. Пасля любая сцэна выдыхаецца, гэта нармальна. Натуральны прыродны працэс, гэта калі памірае нешта старое і на яго месцы з'яўляецца новае. Прыкладна так адбылося і з гуртом «Эксгуматар». Замест маштабных планаў і амбіцый цішыня. Пасля таго канцэрту ў мінскім цырку з гурта сышоў чарговы гітарыст. Сельніченка рабіў кастынгі. Ходзяць чуткі, што ў «Эксгуматар» на праслухоўванне хадзіў нават Пётр Яўфімаў. Я б вельмі хацеў паглядзець, што з гэтага атрымалася. А вы? На жаль, беларускі «Эксгуматар» так і не выкараскаўся з гэтага крызісу. Музыканты ўз'ядналіся ў складзе Сельніченка, Каліна, Архіпаў і Гарбачоў толькі аднойчы. У 2002 годзе адбыўся развітальны канцэрт у белых кашулях. Пасля гэтага гурт скончыў сваё існаванне. Але ж вы памятаеце, што быў яшчэ адзін «Эксгуматар», бельгійскі. Ну дык вось. Бурэй і Болаха ў нейкі час пасоўгаліся па Еўропе і таксама спынілі сваё існаванне. Але праз некаторы час Бурэй зноў скаламуціў інтэрнэт-прастору, але ўжо з акардэёнам. Справа ў тым, што музыкант распаўсюдзіў прэс-рэліз пра тое, што запускае еўрадэнс-праект з баянам. Чаму ён называў інструмент на фота баянам? Пытанне рытарычнае. Вось вам цытата. Гэта камерцыйны праект, нешта ў духу Эдварда Майя. Танцавальная музыка, у якой за меладычную аснову ўзяты баян са славянскімі неалагізмамі, якія выразна праслухоўваюцца, і сэксуальна прапісанымі жаночымі партыямі. Камерцыйны праект Бурэя таксама хутка здзьмуўся, і музычная кар'ера дэз-металіста канчаткова скончылася. Так спыніліся абодва «Эксгуматары» – гурты, якія цудоўна сімвалізуюць беларускую амбівалентнасць, трагедыю і камедыю беларускай музыкі, смерць, наркотыкі і рок-н-рол. Вялікія спадзяванні, вялікія расчараванні. Гэтая гісторыя не пра канкрэтны гурт і не пра канкрэтны стыль. Гэта гісторыя пра беларускія 90-е і пра тое, чым усё скончылася. Калі вы памятаеце тую самую метал-тусоўку, пішыце ў каментарах свае ўспаміны. Рабіце гэта не для сябе і не для мяне, а для нашай з вамі гісторыі. Гэта канал Міністэрства сепультуры і я, Саша Чарнуха. Дзякуй, што паглядзелі гэтае відэа. Калі яно вам спадабалася, падтрымайце канал праз сервіс Buy Me a Coffee. А я прынясу вам яшчэ адну цікавую гісторыю пра беларускую музыку. Да сустрэчы ў міністэрстве!